суботу адбудзецца суд над алкаголскімі прадпрымальнікамі Мікалаем Аўтуховічам і Владзімірам Сіпенкай. Гэта вельмі сур'ёзная справа, іх абвінавачваюць у тэрарызме, і за гэта прадугледжваецца смяротнае пакаранне. Мы ведаем, дзеля чаго гэта ўсё робіцца, каб напужаць беларусаў, каб яны баяліся выходзіць на вуліцу, каб яны баяліся выказваць свой пратэст, каб яны баяліся абараняць свае правы. І мы бачым, што насаджванне атмасферы страху улады пойдуць на ўсё, і на выкраданне моладзевых актывістаў, і на дурацкае абвінавачванне ў тэрарызме. Гэта трэба спыніць. І па гэтаму я буду дзейнічаць у акцыі салідарнасці, і я заклікаю ўсіх небыяковых беларусаў быць разам з намі на плошчы 16 снежня 18 гадзін. Надзвычай важна для кожнага, хто змагаецца ў Беларусі за справядлівасць, падтрымоўваць тых людзей, якія церпяць пераслед за выказванне сваёй пазіцыі, свайго меркавання, сваёй думкі. Цяпер у Беларусі, на вялікі жаль, знаходзяцца палітвязні. Гэта Артём Дубскі, гэта валкавыскія прадпрымальнікі Мікалай Аўтуховіч са сваімі паплечнікамі. І пакуль яны церпяць пераслед у турмах, мы не можам гаварыць пра нейкую свабоду, лібералізацыю і гэтак далей. Пакуль выганяюць студэнтаў са школ, з універсітэтаў, пакуль моладзь нахабна хапаюць, вывозяць у лес, мы заклікаем всіх людзей выказваць супраціў гэтым дзеянням і выходзіць на акцыі салідарнасці. Я разумею, што пры сучасных умовах удзел у палітычных вулічных акцыях патрабуе шмат мужнасці, але я веру, што такая мужнасць у маіх суайчыннікаў ёсць. Яны неаднаразова гэта паказвалі. Таму я веру, што 16 снежня 18:00 на гэтай плошчы будзе шмат людзей. В нашей стране похищают людей. Несколько дней назад были похищены мои друзья, активисты компании «Европейская Беларусь». Если мы не хотим, чтобы исчезновения переросли в политические убийства, мы должны заявлять свой протест, мы должны бороться, а не сидеть дома на кухнях. Мальчики и девочки, соберите остатки мужества в кучу и приходите 16 декабря на эту площадь. Сядзяць у турмах, аднаму з якіх пагражае смяротнае пакаранне. Моладзевых актывістаў гвалтоўна прызываюць у войска, падробліваюць аналізы і на 1,5 гады пазбаўляюць волі. Таксама яшчэ не раскрыты выпадкі знікнення людзей, дзіўных смярцей, ды і наогул зараз адбываецца вельмі шмат праблемаў з парушэннем правоў чалавека. Апошнім часам з Менску былі вывезены 2 чалавекі, 2 моладзевых актывісты. У іх былі забраныя мабільнікі, у іх былі забраныя грошы, і яны кінутыя за горад. Таму я заклікаю вас усіх прыйсці 16 снежня на плошчу Кастрычніцкую 18 гадзін вечара і проста ўзгадаць пра людзей, якія змагаюцца за незалежнасць, за свабоду Беларусі і за будучыню. Сёння многія кажуць, што змагацца з дыктатурай не мае сэнсу, бо яе перамагчы немагчыма. Многія кажуць, што нельга выходзіць на вуліцу, нельга рызыкаваць. Але мы бачым, што менавіта дзякуючы нашай салідарнасці улада пайшла на саступкі ў свой час. Улада вызваліла палітвязняў, вызваліла тых людзей, якія ў свой час патрапілі за краты за свае перакананні. І ў гэтым наша моц. Мы разумеем, што любая дыктатура, любы рэжым баіцца салідарнасці. Любая дыктатура баіцца людзей на вуліцы. Любая дыктатура і беларускі рэжым у тым ліку баіцца гэтай плошчы. І таму мы павінны выходзіць на эту плошчу, павінны змагацца за палітвязняў, павінны змагацца супраць парушэння нашых правоў. І я упэўнены, што все людзі в свой час перамогуць свой страх. А 16 снежня сюды на гэту плошчу прыйдуць тыя, хто свой страх ужо перамаглі.